Самые складаныя работы по умацаванні пашырэння існуючых апор, таксама монтажы пролетных конструкций скончаны. На новым мосце амаль што на ўсю даўжыню паспелі пакласці асфальтабетоннае пакрыццё і нават пусціць аўтатранспарт. Нягледзячы на незакончаныя работы, аўтамабільны рух па бадай што новаму мосту праз спіну адкрылі, каб даць магчымасць будаўнікам пралажыць ліўневую каналізацыю пад аб'язной дарогай, якая выходзіць на Столінскі бок. На плаўную канструкцию сваю чаргу для аўтаруху зачынілі, скарыстацца ёй могуць пакуль што выключна пешаходы. Работы сделано немало. Полностью закончены пролетное строение с тротуарными консолями, с дорожками пешеходными. Да? Уже лежит асфальт, ну и видите, даже машины ездят. Поэтому, в принципе, по самому сооружению, по самому мосту, он готов с этой стороны, ну, можно сказать, на 99%. Для таго, каб па мосту можна было не толькі праехаць, але і прайсці, падрадныя і субпадрадныя арганізацыі сёння вядуць адпаведныя работы. Вось гэта брыгада, да прыкладу, сталёвы падмурак пад будучую асвятляльную мачту. Згодна з планам, на ўсёй даўжыні моста прадугледжана дэкаратыўная падсветка. Карыснымі неабходным новаўвядзеннем можна лічыць і стварэнне веладарожкі. Яе ўжо пачалі выкладваць чырвонай пліткай. Там, дзе пракладзены тратуар, манціруюць парэнчу. У перспектыве яшчэ плануецца уладкаваць лесвічныя сходы з боку столінскага накірунка моста. Акрамя работы на самім аб'екце прадугледжаны дэмантаж пунктавой агароджы, у выніку чаго адкрыецца рэчышча Піны адразу пад двумя пралётамі. Канчатковая здача аб'екта ў эксплуатацыю плануецца на май. Тацяна Будгусаім, Ганна Буйкевіч, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брест».